Литература белорусская. 7 класс. Якуб Колас. Новая земля. Дядька кухар. Эх, цмокаў дядька, наямося. Зірнулі хлопцы на Антося, і сліну ўсе яны глынулі. Паветра носам зацягнулі. Ну што ж вы руки поскладалі? В огонь бы трэскі подкидали, а то потухне зараз. Живо! Глядзелі хлопцы, як на дзіва, як дядька цеста замяшаўшы, качаў галушкі міску ўзяўшы. А чыгунок бы пан пузаты, кіпіць, пыхціць, шуміць заўзята, бо не з вадою ён, а з сокам. Ідзе тут справа ненарокам, дзяржыся, браце! І чуць толькі ўзнялося булбатача колькі, дык дядька зараз стаў па крышку в чыгунчык клёцкі кідаць з лыжкі. Укіне лыжку, памяшае, ды зноў другую набірае. А хлопцы нават паўставалі, в чыгунчык вочы паўстаўлялі, глядзяць, не моргнуць яны вокам. Эх, мусіць смачны клёцкі з сокам. Ну, дядька, можа і гатовы? Не сцерпіў Костусь, мовіў слова. Які ты, хлопча, нецярпячка, няхай цябе затопча качка. Гаворыць дядька на хлапчынку, няхай паварацца часінку, каб сокам добра праняліся. Тады, брат, эх, адно дзяржыся. І дядька цмокнуў выразліва, і хлопцы зноў ждуць цярпяліва. А дядька, стоячы паволі, памешваў клёцкі. Ну, даволі, сказаў Антось. І ўсе ўздыхнулі, як бы гару з плячэй сапхнулі. І бліжэй к дядьку подступились. Глядзі, мы ўжо пераварылись, але зазначыў палахліва. Ну, Костусь кажа, ото дзіва, не бойся, дядька лепей знае. Глядзі, брат, клёцка унь якая. А, брат ты мой, як булавешка, як скула тая, што ў дзямешкі. І ха-ха-ха зарагаталі. А каб вы, падлы, не даждалі, гаворыць дядька, сам смяецца, аж лыжка з клёцкамі трасецца. Ну, языкі параспускалі, не дам вам клёцакі панюхаць. І стаў на клёцку дядька дзьмухаць. Пакаштаваць, каб было можна, і ў рот падносіць асцярожна. Замерлі хлопцы, ані зыку. Мінута важна і вяліка. Глядзяць на дядьку і чакаюць. І дядьку поглядам пытаюць. Ну як? Ці смачны, ці салодкі? У зубы клёцку быў ля шчоткі заціснуў дядька і губамі варушыць борзда, як часамі трусок ці зайчык над капустай, каб лепш дазнацца смаку густу. Падсмакаў дядька і усміхнуўся, зірнуў на хлопцаў, адвярнуўся. І тут, нічога не сказаўшы, як плюне дядька пажаваўшы, трах у чыгунчык ён нагою. І так абцёрся ён рукою, што губы і нос чырвоны сталі, і нават вусы затрашчалі. А хлопцы проста збілі з тропу, і ў нейкім страсе і ў захопу на дядьку кухара глядзелі, як бы яны аслупянелі. Быў смешны дядька той часінай,
з пустою лыжкаю, з тычынай, якою трэскі ён варочаў. А тут Алесь, як зарагоча, за ім адзін, другі паехаў. Такіх было тут жартаў, смехаў, што ўсіх трасло і калаціла, і дзядзьку смехам захваціла. Ну, дядька, як на смак? Признайся. Паскудства, брат, і не пытайся.